Ну што, вітаю ўсіх чароўных гледачоў, хто будзе глядзець лайве, хто будзе глядзець у запісу. Што? Ну, сёння мы таксама будзем хадзіць уначы па лесе з Майяй, і папярэдняй серыі мы бадзяліся з нашай Беатріс па могілках. Нават што сустрэлі там пры відэа, які скраў якогось дзіцяці, і сёння туды мы працягнем гэты нашы прыгоды. Зараз зраблю апошнюю наладу і пачнем глядзець далей. Ну что, все готово? Ты слышно меня? Сподіваюся, что слышно. Добре. Ну, тоді починаємо глядіти. Так, а ми скончили апошнім разом на наступному тижні, на наступний день, який і мы паклаліся спаць, і гэта наш наступны сон, так? З гэтай нагоды, так. А тут нават штосьці незвычайнае зараз па гэтых снах. Ці будзем мы зноў шукаць музыкаў, ці не будзем? Уи! Уи! Так, дякую Дед Максим за рейд, танчки рейдерам. Як ваші справи, як ви там зробили свої квести у трак-симуляторы? Мы тут бадяемся. Витамушки, мистер Синкер. Так. Дякую за фоллоу. Я не побачив, хто там у нас. ВРВ Камінь ТВ. Дороги. Дякую за фоллоу. Так, вітаночки, усрали апошнє досягнення. Будем перагулюваць. Я нават не побачив, він може сышоў уже. Не поглядзеў, як-то вы там, мне здаецца, намагаліся так это зрабіць, але ж там... Так, Амінг. Угу. Добра, а у нас тут мы працягваем прыгоды у цёмным лесе, геймінг. І мы зараз Майя спіць зараз у сне. І у нас тут вялікі котка. Вось. Ці можаш ты казаць? Запытваецца, так. Па якойсь-то прычыне я чымсьці думаю, што гэта ты, якая можаш думаць ці гаварыць, так? Зараз будзем займацца перакладамі. Ці ты Бог? Не, я не Бог.
Йоу. Таким чином. Некалькі секунд тому маленькие істоти проходили, так? І яны таксама спытывалі мяне, ці я з'яўляюся Богом. Так. И я спрашиваю, что, кто является Богом. И они отказали мне, что я не их Бог. И этот Бог, и он не негде, но так, що не можу спрашивать? Добре, а ти не можеш побачити Бога? І гэта тое, што дзе вера прыйшла в нашай кудысьці. Так, я не зразумела, што там запытваю. Так, ты бачиш то, што ты пажадаеш пабачыць, маленькая істота. А што я тут раблю? Monstrous Existence. Якісь пачвары, існавальны пачвар. Не, я маю на ўвазе, што я раблю тут. Хто ты і што гэта за вялікія гэтыя жывёлы? Ты калі-небудзь бачыла прывідаў? Так, трохи що там про свет, сусвет. Я думаю, што я была у цягніку, но гэта было як такім чынам, як у горадзе, так, і гэта ўсё. Я згубілася. Я lost it, я згубілася. Вялікі звер, ён ідзе праз пясок, праз пяскі, і ён падымаецца праз ветрык, типа ветра. І зараз яны робяць цір. Цір гэта што? Хто ведае? І зараз яны сышлі. І зараз ты тут. Чаго? Эцір? Так, пачакайце, эцір. Адукацыйны стрым на пераклад. Чир. Разрыв. Дірка. Шалеласць. Хай будзе дірка. Звер і хувес. Яны зрабілі гэтую дзірку. Маленькія істоты, яны бадзяюцца праз паветра. І не dragging. Гэта чапляць. Dragging in the place and echoes of lives. І чуюць гэта эха жыцця. Разрыв альбо сляза. Дякую, містер Сінкер. За дапамогу з перакладам будем ведаць. Так, разрыв. І яны мяне спытывалі аб Боге. Ой, моя голова баліць. Збіраюся щось себе распавесці, маленькая істота. Ты поплывеш далей і далей, далёка ад мора, так. І глубока рэчэй, якія асляпляюць і жахлівыя, штосьці так. І я покажу тебе зараз мне покажуць. Так, это якийсь так краб, не? Краб, што? Не зразумею, што хутка,
О божухна, божухна. Яны сляпы, але яны бачаць цябе. І ты пойдзеш да іх? Пасля гэтага ты не павернешся сюды, так? А я буду цягнуцца да паветра гэтага і зачыню гэтае неба. Чаму? Навошта закрываць гэтае неба? Чаму? Ай, я ўжо стамілася гаварыць з табой з маленькімі гэтымі істотамі. Я стамілася казаць ад імя Бога, можа, в гад. Я тебе зараз распавяду другую рэч. Існуе гэтая дзірка ў цэнтры усяго. І яна паступова падымаецца, узрастае, расце паміж звёздамі. І я бачу гэта, яно ідзе, і ты ніколі не сыдзеш. І гэты сусвет, ён забудзецца пра цябе. І таксама гэты сусвет, ён будзе забыты. І няма нічога, каб запомніць. Каб гэта можна было б запомніць. Нават тыя рэчы, якія beyond, глыбокае. І зараз толькі ёсць гэтая дзірка. Ці нешта мае сэнс праз нешта? Гэта пытанне не мае адказу. What about home, what about friends, што наконт майго дома, што наконт маіх сяброў, што наконт дрэваў увосені, што наконт лісточкаў, лістоў ці ляствы. Давайте пра нашых домстваў пытаем. Яны хутка памруць усе, яны все будуць гнілымі, то есть яны будуць разлагацца так. І напрост атамы. А атамы, яны не трэба о сябе клапоціцца, так, аб іх існаванні. Атамы — это monstrous existence. А так чаму я ось тут, і чаму я быў выбраны, каб ты мне все гэта распавяла і паказала? Куды гэта ўсё вядзе? Так, а ты маленькая істота, ты не избранная, не абраная. Няма нікога, хто цябе абраў бы. Гэта ўсё ідзе ў пустэчу. І мы ніколі не пабачымся, а сусвет, ён цябе забывае, забудзецца, зараз забывае. І я буду помніць цябе. Не потому, что я об этом клапачуся. Пачатак гэты пачатак, ён пару момантаў таму адбыўся, так? А канец, ён надыходзіць. Is moments away, ці сыходзіць. Нема часу, каб забываць, так? До таго, як все будзе забыта. І да пабачэння, маленькая істота. Такая вось, каких-то незвычайны сон адбыўся, таму што ўсё дагэтуль мы шукалі музыку, а тут нават у гэтым сне чамусьці з намі гутарыў вялікі кот ад імя Бога гэтага.
Так, ну що, ми знову проснулися, якийсь дивний сон, почесали свою дубку. Ghost Echoes. Это про что? Это про то, что мы з Беї пройшли, чому нам дали зараз ачивку про Ghost, про привида. Так, будем читать. VMS. Так, якось-то там повідомлення от агентов. Так, Грег написал. The All Snellcon, там якісь-то крами. Прийди і як-то. Ой, я забыўся слова, але ж выратавай мяне ад гэтай сумоты, так? Грегорі нас запытвае. Так, ну так само Беатрис яна працуе, і сьогодні так само яна запрашае нас. Ну, я не ведаю, чаму яна кажа гэта заўсёды, таму што яна працуе кожны дзень. Побачимся. Ну все, тут немає ніяких паведамленняў цікавых сёння. Сыходзім тады ўніз. Так, музыка пошла якась незвычайная. Ой. Чомусь он униз не пройшов. Побегли. Ну что ты, мать, ты сегодня так само читаешь? Ну все. Мы с тобой погутарим. Так, сёлля у нас у параде, так? Сёлля добра. Раніца сегодня была жорсткая. Ты что, тяжарная? Не. И поэтому ты вернулася до дома, так? Я на тебя все равно думаю, что мы тяжарные. Не зусім. Ты можешь мне расповести, я здесь, я тебя подтрымаю. Несмотря на то, что Бог пришел и благословил нас, что ты наше дитя, так? И ты была чудовым дитяти. Это я цуд. Після всіх гэтых, мне здаецца, спроб, miscarriages, maybe, у нас нарэшце атрымалася атрымаць гэту надзею, тады ты з'явілася. Мам, я зараз тут. І, ну, если ты гэта цяжарная, так я не цяжарная. Я не был ніколі в сітуацыі, калі там гэта цяжарнасць адбываецца нават. Но мать на увазі, что не был нават секс. Так, я просто хочу тебе распавесці, что ты можешь прийти до нас и гэта все нам распавесці. Окей, я записала. Мы можем пагутарыць аб чымсьці яшчэ іншым, канешне. Аб чым? Все? Ты ведаешь, если у тебя did have a baby, мне здаецца, калі у тебя з'явіцца дзіцяці, ці калі у тебя будзе дзіцяці, все, я своих сыходжу, так? Ха-ха-ха, ой, даржэнька, не прабач. Я вельмі просто была усцешана тым, што калісьці у меня будзе унучка, так? Grandbabies. Это добра. Я вернуся пазней. Я тебя люблю. Ну, мы дадам на увазе, это не люблю, я тебя кахаю тебя так само. Не, тебя люблю. Кахаюцца паміж гэтымі. Можа, люблю тут. Все добра. Так, ну вось так. Мы не цяжарны і тое добра. Это калі то быў той
хлопця, якого звали Хім Калвін. Ой, божок на мать. Якщо це була дівчина, яку ти б називала її Trash Baby, Корделія. Чому у меня не будет дитяти, и я могла бы тебе ее отдать? О, все, я сходжу. Там, може, не так було докладно перекладено, але ж. Ну, сенс ми зрозуміли, що маті вельми сцішана і excited від того, що може колись має буде маті свого дитяти, так? Но наша Майя, вона ще, мені зовсім не здається, мозгами подлеток, тому навіть я на коледж скончила і їй 20 років. Приїхавши до города, вона все ровно робить гэты дитячі всі справи. Так, Селтерс, хей Майя. Все в порядку. Так, а чому ти мене попитуєш, а ти виглядаєш як пройшла праз драйер. Это что? Сушильная машина, ці висушуватель, ці уронг сеттинг. Вопрос, это было длинный тыдзень. А ты ожидаешь послухать мою поэму, как тебе устешить. Конечно, послухаем. Lives go on, жизнь проходить. Гэта адчуваецца так доўга, але я магу рапартаваць, распавесці, што жыццё яно такое маленько коротенькое, так. І есть яшчэ такая паэма. Жыццё яно клёвае, але жыццё яно цяжкае. Давайте позмажем наши хот-доги на бэк-ярде, на заднем части дома. Так. Дякую, Селмерс. Это тебе подняло этот твой настрой. Так, это заробило. Я. А, яшчэ что ты можешь скажешь? Чазоковс, ён на версії зараз знову. Зараз пойдемо поглядеть на Сузор'я, так? Он навіть не скинув телескоп свій. Не, ён навіть проплакав би все свої очі, коли б він це зробив. Ён любіць гэтую рэч больш, чым дзяцей, так? А у него ёсць дзіцёнак. Так, яго імя Колін. Я калісь яго пабачыла, так, аднойчы. Ён гарачы, як ад, то есть ён такі прывабны. Ты размаўляла з ім? Он работает у университете Research Place, и он не цікавить гэтай стасункі. Так, Селмерс. Так, шкада, так. Яны робяць караоке ў Мілрэс, але толькі дважды у нядзелю. Павінна быць кожнай ноччу, так? Все, Селмерс, ты больше не распавядзеш нічога? Ну добра, тады зараз будзем на крышу лезці. Так, а гэта нудотны гэты чэл, так? Самотнае или дрэннае надвор'е, яно прыйдзе хутка. Я чула гэта маімі косткамі. І ўсё. Ну, ўсё так ўсё. Так, як тут, мені здається, треба залізти? Я не пам'ятаю, як тут залазити. Праз третій скок. Раз, два, три. Не трималася, може можна залізти
Вось так можа. Раз, два. Амаль што. Раз, два. Так, на провод мы зайшлі. А там нам праз будынкі трэба. Праз дахі зараз. Так, а што там новае? Разважанне Бея has a dude right outside her window. Бе глядзіць на гэтага чэла, так, са свайго вакна заўсёды пастаянна Арнольд Сталкербаум. Сталкербаум — гэта такі намёк на тое, што ён сталкерыць за Бея такім чынам гэты прывід. Што ты намалявала? Hello, Бея, вот гэты праз вокна. Did you get my text і гэтак далей. Она нам распавядала Бея, што бачыць гэтую статую. Так, вітаночки. Мае, містер Чазоков. Ты выглядаеш трохі дрэнні, так, не лепей, чым We're Today, так. Так, я сам усё добра. Я ж усё-таки паднялася сюды, так. Паглядзі на сябе, lest you fall. Пазволь сябе упасть, можа. Я зраблю гэта. А тут мы будем ли мы глядзець на гэтые сузор'і, на зорачкі? Канешне, мы паглядзім. Не пабачым іх. Падыходзь, зараз паглядзім. Я ослепла, так. Это толькі твоя вина, что ты ослепла, тому что трэба было вочы прыкрываць, калі ты глядзіш у тэлескоп без фильтру. Поехали. Так, мы уже шмат там гэтых сузор'яў знайшлі, і мне здаецца, гэта апошні сет из 2 сузор'яў, які нам трэба будзе зараз адшукаць. Тут? Ось. Гоча. А што гэта? Ой, гэта выглядае як грэх. Адзіна Астра. Ты ведаеш яе? Так, я ведаю гэта. Ну, гэта звычайная гісторыя, ці усім вядомая. Як гэта Адзіна, яна падарожнічала да возера, якое замерзла, так? І як яна перавярнула, ці прайшла, ці праз неведомыя faraway lands, якісь-то землі, так? Далёкія. Мне вельмі падабаліся гэтыя гісторыі пра Адзіну, калі я была маленькая. І по гэтаму ты ведаеш, што з яе сталася, так? Так. Как яна і яе гэты квест перавярнуў усё назад у небе, так? Яна спадарожнічала ўніз да зямлі, дзе зорачкі больш не былі над ее головой, як-то так можа. І яна больш не пабачыць яе, так? Так. У любом выпадку, і ці гэта не сумная гісторыя, не сумны канец. Не, знікненне гэта не то ж самае, як памерці, так? Яна, верагодна, кудысьці сышла, так, у какое-то другое месца.
і робіць усе гэтыя клёвыя рэчы. Whatever. Такая прышпільная гісторыя. Шукаем наступнае сузор'е. Это змяюка подкалодная. Цікава, дзе апошняя. Во. Так, знайшлі. Так, мне здаецца, што я знайшла яшчэ одну. Давай паглядзім. Так, это Call the Mountaineer. Mountaineer от слова mountains, можа гэта гора. Так. Call. Я видела хлопца под імем Call. Ці гэта нават блізка. Так. Што здарылася з гэтым хлопцам? Кол нарадзіўся на зямлі, мне здаецца, якая не гарыстая, так, flat. This is Midwest. Ну, гэта можа быць і Midwest, але штосьці з гэтага на кшталт. У кожным месцы ёсць Midwest. Гэта сапраўды так. Ён хацеў марыў аб гэтых гарах і пасвяціў сваё жыццё, каб на іх збірацца, так, пасвяціў дыву. Таму што яго землі, дзе нарадзіўся, былі такія плоскія, так. А ці гэта не звычайны інстынкт шукаць тое, што не падобна да таго, як ты дзесьці нарадзіўся, так, калі ты рос. Так, ці гэта не так? Ну, мне здаецца, што гэта так, калі ты нарадзіўся ў вёску, цябе цяне да гораду, а калі ты ў горадзе, цябе наадварот цяне ў вёску. Звычайна, так, бываецца ўсіх у жыцці. Так, будем згаджацца тады з гэтай думкай. Я маю на ўвазе, што people, які сышлі ў горад і сышлі туды таму, што яны мелі гэтыя ўсе рэчы. Існуюць шмат людзей, якія падобны да яго, так? Але ж не кожны можа сысці. Калі я пакінуў сваю гэтую country, то ж краіну, так? Я адчуваў таксама гэтую рэч. Я нават ніколі не адцісняў гэта, так? Не адказваўся ад гэтага. Ці падабаецца Possum Springs? Так, гэта прыгожа у in ways, in спробах і у... Так, ну зразумелі. To those who have seen it every day in their lives. Для тых, хто нават глядзіць на яго кожны дзень у сваім жыцці. І што здарылася з Колам? Ён вярнуўся дадому, і шмат, як-то камплейнт, гэта калі ты незадаволены, так, і робіш гэтыя усе, кажаш усім, што ты незадаволены, што неба, яно адчуваецца цяжкім. Ён мог бы падняцца да гэтых, да воблакаў, а зараз яны яму перашкаджаюць, называецца так. Ну, гэта вельмі спецыфічна, гэта незадавальненне, так, гэтым
калі ён пакінуў гэтае месца, ён прыйшоў bring something back when one returns. Можа, ён вярнуўся да таго месца, дзе ён быў аднойчы, адзін. Гэта ўсё на сённяшні дзень. Гэта было вельмі добра. Так. Вельмі міла. Зорачкі я маю на ўвазе. I am in agreement. Я таксама згоджуся з гэтай тваей прапановай. Так. Ну што, паглядзелі на зорачкі, і тады што мы зараз робім? Зараз мы ідзем да Грэга, каб пачаць наш квест з пошукам прывідаў. Але ж, па-першае, трэба спусціцца ў андэграунд, каб паглядзець, ці штосьці змянілася з апошняга гэтага момента. Так мы не адзін раз можам пачаставаць гэтых рэц. Так, выкрадаем зноў гэтыя. Все, мы прафесійна гэта ўжо робім. Не? Чорт. Трэба было да конца, мне здаецца, весці гэта. Мы выкралі, ён побачыў нас. Тады сёння пацукі будуць без гэтых пачастункаў. Так. Вы заўсёды бадзяцеся усе разам. Ну так. Гэта клёва. Сябры, калі у цябе ёсць сябры, гэта вельмі крута. І бяспечна. Ну, як бадзі-сістэм, таму што гэта ўсё бяспека яна ў лічбах, тое, што вы даглядаеце адзін аднаго. Ты трохі паранаідальны, ты ведаеш. Кіт, ты нават не ведаеш, наколькі я параноідальная, так, дзіцяці. Хто-небудзь чуў пра штосьці, хтосьці знік? Так, якаясьці дзяўчына, якую я ведаў онлайн, так. Яна была... яна не выходзіла онлайн з таго моманту, як адбыўся гэты Halloween Harvest. Але нам патрэбна больш інфармацыі наконт гэтага, так? Окей. Ці яна адсюль? Я магла бы спытаць маю цёцю Полі, так? З якога гэта месца, якая называецца Mulvey. Ты ведаеш кагосьці, хто з Mulvey? Не? А ты ведаеш, што Mulvey is? Ведаеш ли ты, што Mulvey? Нічога я не ведаю. Я чуў пра Mulvey. Мой бацька, ён падвозіць хлебушек, так, трак. Работает у гэтай прадуктовай лаўцы, можа. Mulvey, ён зупыняецца там на адной, так, і што здарылася? Ён больш там не супыняецца, болей. Яны пачалі плаціць другому чэлу, які робіць гэтыя дастаўкі, так? Так, што за Mulvey? Я распавяду цябе пра гэта на гэтых выходных. Не рабі. Всё будзе добра, мы проста
подъедем праз гэта. Так, а мне трэба будзе вяртацца у Сандайна, так, здаецца. Так, пагутарылі з хлопцамі, а яны нам распавялі, што была какая-то дзяўчынка, якая знікла, і, мабыць, гэта тая дзяўчынка, якую мы пабачылі, калі знікла на Harvest гэтым фестывалі, так? Вы зноў штосьці абмяркоўваеце? Так, я сказаў ёй, Мабель, сыдзі з гэтага чортавага стола, ха-ха-ха-ха-ха. А она подошла и сказала, чему бы тебе не забраться за мной, так? Не можа гэтага быць, гэта сапраўды так. Мы удвоих танчылі на столе, пакуль не зламалі гэтую чорту, так, рэч. Чаму я гэта не пабачыла? Ну ты you had to be there, і ты павінна была быць вось там, а я так і не была, так, а мне не пабачыла. Шкада, ёй ж не пабачыла, як танчыў яе сябра на столе з ёй. А мы куды можам прайсці сёння? До кватэры Ангуса. Ой, я давно тут не был уже. Ой, мы нават можем подняться. А, мы можем ось так зрабіць. Хуткае перамяшчэнне, зараз толькі я зараз побачу. Так, што ў навінах? Койот забраўся і выкраў Falcon Снекі пас Бридл. Ён просто прыйшоў туды ўнутр. Так, і сеў на сэндвіч-кулер. Ён съеў сэндвіч. З той нагодай, што Койот част сеў і глядзеў на касіра, кашыр. Гэта жахліва. Койоты, яны жахлівыя гэтыя жывёлы. Кодинг. А як перевести на белорусскую? Кодинг это согласно. Согласно як что? Не ведаю. Так, пайшла загрузка гэтага мозга нашего. Куды нам зараз патрэбна? Мне здаецца, трэба униз. Вниз, і тады бяжым, тады яшчэ праз левы бок, сюды, далей. Котачка прабег. Мы прайшлі праз андэграунд, мы прайшлі праз всю локацію. Мы ніколі сюды, мне здаецца, не беглі. Ці беглі мы. Зараз тут адчынена чамусьці. Ой, вітанчыкі. Вы хто? Хей. Вінанчыкі, ангелочек, гэта мой сябра, мае. Эй, мае WhatsApp, дюдь. Клёвае гэта імя цябе, прышпільнае. Дзякую, яшчэ мексіканец, што ли? Энгліс, ён у горадзе паміж цягнікамі и собирается на заход, так? Так, South for the Winter. Как перезимовать гэтую зиму, так? Зиму. Выглядає як бомж. Like a dirty birdie. Як брудная птушка, так? Down to the Gulf. Лежать на сонике и есть краунфиш. Краунфиш, я не ведаю, что это. Сам краунфиш. Штосьці про, може, устрицы, може, якісь крабы.
Може ты, Энджел, можаш распавесці, адказаць на одно пытанне? Конечно, давай спытай мяне, Хэвіхорд. Ці чуў ты пра якось прывіда ў горадзе? Ці хтось тебе стуркаўся пад імем Кэсі на рэйках? Ці на путях гэтага твоего спадарожжа на цягніках? Ну, можна спытаць, мне здаецца, пра... Я нават не ведаю, можа, другі, пра Кэсі больш. Так, дай мне падумаць, паразважаць. Ты ведаеш, ці гэта ён, ці яна, як яна выглядае, так? Это ён, і ён выглядае як я, такі маленькі, але як это, вышэй, так? Выше. І у него оранжевые гэтыя волосы, оранж. Я реколект не могу гэта сабраць у разам, але падобна на шмат гэтых сяброў. Ведаеш, што я тебе раскажу, спавяду. Я спытаю, так, кагосьці, каго я знайду, ці калі я знайду яго, или кагосьці, хто можа пабачыў яго, я скажу, што прыйшлі да мае From Possum Springs і па яго пашукалі, так. Дзякуй вялікі, гэта для мяне, я рада таму, што гэта так, тебе, я твой должник. Вось. Не-не-не, гэта суровы сусвет. Цікай ад дрэнных людзей. Добрыя людзі, яны паміраюць, Бог ведае чаму, на якую прычыну, так у Бога ёсць. І мы павінны знесці гэтую службу адзін да аднаго, ну ты разумееш, так, што я маю на ўвазе, такім чынам я кажу, што трэба трымацца разам добрым людзям, так, і дзякуй вялікі зноў. Ну добры такі, файны, ці можа не бомж, можа мне так проста спадаецца, можа нам проста хіпстер. Выглядае як хіпстер, мне здаецца. Так, я твоё падарожжа адбылося. О, вельмі гуд. Ніколі не застаюся на адном месцы. У меня таксама тая ж праблема. У меня такая праблема наадварот. Так, all right. Добра, партнеры. Мне зараз партнерс. Чым партнерс? Мне трэба ўжо сысці на сваіх двух. Побачимся. Angel, stay safe. Adios, amigos. Ну, мексиканец выдатны. Так, все, гэта скончана. Ніякога фана. Штосьці ты мне яшчэ распавядзеш? Штосьці дрэннае надыходзіць. Я ведаю. Это ўсё гост. Джерам сапраўдны жыццёвы гост. Сапраўдны гост. Это не может быть госты, не могут быть прывіды. Прывіды яны наўпрост рэчы. How do you know? Мой брат, ён бы мяне навясціў такім чынам. Калі б прывіды існавалі, так? І такім чынам мы разумеем, што ў гэтага чэла памёр брат, так? Я памятаю. Так, сняданне, час обеду і побачимся. Так, тут у когосьці хтосьці памёр, мне здаецца, шмат у персаў, якіх мы сустракалі. Як прайсці праз гэтую рэч, я нават не магу падпрыгнуць, нічога не магу зрабіць, нават дзіркі няма. І як мы гэта зробім?
Я маю на увазі, ці сапраўды я разумею, што ён мог быць рэальным гэтым прывідам. Я думаю, што гэта ён прывід. А што вось там? Халера яго ведае, што там. Але мы там прайсці-то зараз не можам. Тады мы вяртаемся, прыходзім да нашых сяброў. А цікава, што можна было, мне здаецца, частку контента і не пабачыць, калі ты ўжо тебе даюць гэты выбар на розныя гэтыя з'явы, калі вы там вырашаеце, ці куды вам схадзіць з тваімі сябрамі у якісь прыгоды. Так, грэх. Сабданер, хей. І як ты маешся сёння? Сёння у меня ўжо выжывач дзікі. Быў якісьці вельмі странны сон апошняй ночью. Сапраўды. Клянусь, я сустрэў Бога і я пабачыў якісьці сам place Bugs, можа, якісьці странны таксама месца. Мы сустрэлі Бога. Ой, божухна. Чаму ідэй? Яны былі казлінамі, так? І гэта як мой тыдзень зараз праходзіць. Магу ли тебе прапанаваць камплементарый з Лашай? Камплементарны. Каб замяніць гэтую адзію, што кэрінгат, Бога, які каб уклапоціцца. Я магу кінуць іх у якісь-то чипсы. Сам чипс. I'm good з гэтым. Так, што наконт? Ці хочаш ты пайсці павадзяцца? Пачакай мяне, так, яшчэ крыху. Мне здаецца, давайте пачакаем, сходзім да Беі. Ці там зачынім да Беі, не памятаю. Это ж Ангус тут у нас так само. Ой, танчики, додали WhatsApp, як бадзяйся нічога, ты все тобой все по раді, так, добра, прабач, як-то не звяртай увагу на мяне, don't mind. Все. Такі сети размоўцы. Тады добей зараз. Патіпорн. Так, вось тут воно так працює. All. Pickaxe. Бея, як справи? Эй, Бея, hello. Ты выглядиш трохи потухший. Ой, нічога. Гэта ўсе гэтыя рэчы, што звычайна ось раблю, працую. Хоць маю жаданне паспілкавацца з гэтым, абгуртаваць. А што ты собираешься сегодня рабіць? Собираюсь бадзяцца по городе. А ты что хочешь рабіць? Ой, Leon to do school and busy. І у Грэга і Ангуса ёсць моя машина на сённяшнюю ноч. Таму я сёння застаюся дома в любым выпадку. Окей. Что-нибудь побачу, может, цікавае дзесьці. Они собираются кудысьці или гэта на кшталт.
Я не. Я не збираюся. Так що буду сьогодні займатися. Tell you want to do. Wandering around, have fun. И все, так? Ну все, тогда нема больше у нас более вариантов, как просто пойти до Грега. И мы пойдем, я не памятаю у яго, по мою думку, квест з тим, щоб пойти кудись у заховану зону, так? Заховану. Ну що, what's up? Just check in, пошли, може побадяемся. Let's roll. Покатилися. Ой, гэта та рэч, якую мы скралі, так? Гэта тая голова. Яны зрабілі вялікую цацку? Так, это тая цацка. І гэта накшталт твайго сына. Мы прынеслі яго да гэтага нашага сусвету. Так, але ён дапамагае. І ён пахне не зусім так, як-то странно. Ну, все роўна. А чым мы будзем сёння займацца? Не ведаю, у нас ёсць нават гэтая машына. О, точняк, так як тебе распавяла пару хвілін таму. Нам трэба праехаць на Donut Wolf. Donut Wolf, я не ведаю, што гэта. О, гэта добрая ідэя. Я не быў там з таго моманту, як я павярнулася. Мне патрэбны гэтыя Slammer Cakes пасмакаваць, так? У них так у них так з'явіліся і панкейкі, так? По якоїсь причині. Hey, cup in, Donut Wolf, що, ну все, поїхали, так він каже. І прийшов додому Ангус. Ти чув, що зараз у них є панкейки, так? Чомусь Ангус Fine. Не у настрої, так? Rise the Chariot. Тут Donut Hell. Уе, Винги. Так, і він маше ручками. Легенди. Пришпил. Все, идем бодять. Так Ангус с нами поехал. И все. И люди пачалі цілавацца таким чынам. Гэтыя два чэлы, kinda, один и half, половина. Так, ну, чамусьці там, ну, какие-то был жартик, але ж там контекст, мне здаецца, вельмі якісь половина поцеловалася з другой половиной. Так, але Ангус, ён тихий, так, маўклівы. Прабачце, з тобой все добра. Мы збираемся зараз панкейки поесть. Будем зараз есть и панкейки. Ангус з нами ўсё не размаўляе. Так, адбыўся, мне здаецца, рейд. Вітаначкі ўсім рейдерам, хто прыйшоў. Вітаначкі Андералев, як маеце, як ваши справы. Мы тут звычайна праходзім, дапрахаджваем нашы прыгоды у Nights in the Woods. З гэтымі всеми перакладамі з ангельскім нагружаем свой мужичок патроху і даведаемся да гэтай гісторыі. Вітаначкі. Каму падабаецца сторытэйлінг і наратыўныя гэтыя гульні, заставайцеся. Буду вам удзячны за прагляд. Так, Ангус не размаўляе. Ангус, хей.
Так, збирається його штурхнуть, так, Флепджек Ангус. Ён з нами не розмовляє. Чому? А що здарилося, я не розумію. Пейкін доктор Джексон. Доктор Флеп Джексон, може це жартики не каже, який завсюди усміхався за ці жартики. Please report to my belly. О, да, панкейкси. Чао, чао. Что робиться? Божухна. Чорт. Гэта... Ці не спустила наше коло, так? Это... Так, I'm pulling over, я тягну. Не, Donut Wolf. Это, не знаю, так, это экраны мои. Что мы? Так, мы сыходим, зараз будем толкать эту нашу машину, так? Так, вы все застаетесь тут зараз. Что с Ангусом не то? Тому что это флет, яно спустилось, так? Но мне треба кіраваць, калі коло яно пустое. Чаму? Так, чаму? Вам просто не треба. Яно раз'юшчыць гэта кола или штосьці з гэтым, так? Адкуль ты ведаеш так шмат аб машынах? Мы можем нават пачыніць гэта. І чым мы будем гэта чыніць? Мы збіраемся знайсці якісь стікі, гэта што, палкі? Ой, гэта селі, гэта калі ты такі непрыемны, такі вось слізкі. Не, я маю на увазе, люди же могут пофиксить гэты тайрс, мне здаецца, гэта што, гэта шына. Это тыя рэчы, якія людзі робяць, так? Так, это рэч, якую робяць людзі, калі у них ёсць гэта шына на замену, мне здаецца. Такі сэнс. Хлопцы і дзяўчынкі, чаму ты такі непрыемны, так? Чаму ты такі злы? Чаму я? Гэта трэба было быць адказным для ўсіх. Хлопцы, што мае крычыць на мяне? Не крычы на мае. Я збіраюся пашпарцыраваць, пабадзяцца. Добра. Якісь не стасункі, штосьці не зусім. Ён злы, он нават воблачка у него там блізкае. Што, так што мы будем рабіць? Мы збіраемся выясніць, што мы будем рабіць. Мы могли бы патэлефанаваць камусьці. Ці у нас ёсць нават тэлефоны, ці взяли мы з сабой тэлефоны. Ці будзе тут і гэты сігнал, каб мы змаглі гэта зрабіць. У гэтай гаўнянай частцы горада. Божухна. Ой, добра. Так, ну які-то злы, у меня няма ніякага настрою. А мы что-то можем... Так, што можа пафіксіць эту нашу шыну кола? Так, Stick, Rocks, Leaves, Woods, Dirt, грязь, палки, камни. Так, ці могу я знайсці какой-то wrench out of the lock? Это лок, это ж это дошки, так? Мне цікава, ці могу ли я быць цягняком of an owl? Гэта што? Цягнік, сова?
каб рабіць гэтыя савіныя, гэтыя трукі, не фокусируйся, Майя, не зразумеў уже гэты жарцік, конечно. Тут шмат жарцікаў, які мы не разумеем, які яна кажа. Хей, Дингуэс. Что? Оба кричать, потому что вы свои стасунки выясняете. Ёсць запасное кола вось тут. О, гэта вельмі добра. Адна добрая рэч. Хто-нибудь ведае, як замяніць гэта так? Шыну. Так. Можеш ли мне дапамагчы? Не. Чао. Майя, ты не дрэнны чалавек, але я тебе меня няма даверу да табе праз гэты весь працэс замены кола. Ой, так, замены шыны. Грыз, божухна. Так, а хто гэта будзе рабіць зараз? Они все ж таки замянілі кола, так, і сышлі зараз, дабраліся да гэтага месца, да Вульфа. Вельмі дрэнна, што не быў частка з'ездзены акулай. Гэта вельмі дрэнна, што нас не забілі серійны гэты забойца. Гэта вельмі дрэнна, што ты не стаў прымаць гэтыя, ну, зразумелі, што я не буду казаць гэта на Твічы, на Ютубе, калёсся, і потым памярэць ад гэтых калёсяў. Мы нават спрабавалі думаць некалькі таму часу, так? Didn't от, што ты не памёр ад гэтага, што такое от я не ведаю. Окей, мы скончылі ці не? Так, і мы вось нарэшце тут. Так. Гэта ваўчара Донат. А Донат это што у нас? Это, як перакладаецца, пончык. Пончык з дыркай. З дыркай. Сердечно запрашаем да Донат Вульф і Slammercake зараз робіць гэты панкейкі, так, з спецыяльным мапл сиропу, гэта што, кленовым сиропом, мне здаецца. Што вы збіраецеся ўзяць? To write the cherry today? Брытанскі сыр. Может, тут есть какие-то файные пончики тут? Thank you, ma'am. Мы возьмем половину dozen got nuts. Чао. Мы повинны взять Chariot Wheels. Какие-то Chariot, это благословение Chariot. Не памятаю. Мы брали Chariot Wheels апошнім часам, а я жадаю Slammercakes. Але у нас скончыліся, так, Slammercakes. Чаму? Як у вас скончылі Slammercakes? Гэта нават палова той прычыны, чаму мы сюды дабраліся, нават прыехалі сюды. Ой, чал, Майя, ну просто выберы штосьці іншае, так? Ой, добра, мы тады возьмем половину dozen Chariot Wheels. Ці жадаеце вы яго з інтернеті соусом? Не. Добра, я тады возьму 6 Chariot Wheels ці 6 Doom Nuts. Здаецца, Doom Nuts можем взять. Яны новые. Это Limited Edition, мэм. Мадам. Это мадам. Ой, таким чынам яны будуць яшчэ больш лімітызаваны, таму што яны іх возьмет. І
і не треба eternity соуси. Апошнім разом у мене було... Я stayed up, я стояла всю ночь і копала щось, дірку на нашому бакярді. Що, навошта? Яны знайшли мяне спячай у раніцы, так. У bottom of the hole. Унизе этой дырки. Так, мадам. Так мы уже будем тут как-то есть, и так? Тут тени. Ну, конечно. Давайте поедим. Так, я собираюсь знайти нам место. Так. Спиниться на Макдак, мне здається, Макдрайві, так. Так, мені потрібно у прибиральну, добре. Ой, так это так весело. І що ми так глядим? Гэта не весело. Гэта this blows. Что такое blows? Blows up гэта выбухи, this blows, ці выбуховыя. Чаму гэтыя рэчы яны странныя, чаму гэта не адчуваецца добрым, так? Усё тупа, усё непрыемна, усё гаўно. Глядзець мае на сябе, тамусьці мы таксама не настрою няма. Я збіраюсь штосьці зламаць. Ой, что-то... Моя котка збираецца бумагу гэтую, так? Ну, а што рабіць? Наўпрост, як сапраўдная котка, мы паперку туалетную намацваем. Разматываем, так? Ой, як тут хутка гэта рабіць на хімпаде, я не разумею. Так, што яшчэ? О! Нядрэнны мут. Гэта простое, што няма гэтых слоеных кейкаў. Ой, што гэта? Напхала там. Чала, супыніся, што ты робіш? Што ты робіш? А што, як гэта выглядае, што я раблю? Так, это быў што? Тупое пытанне. А што мне патрэбна прычына, щоб гэта рабіць? Так, ну, сапраўды гэта так патрэбна. З якога часу? Што ты нават робіш вось тут, у прыбіральні? Ну, за табой прыйшоў. Я змагу знайсці выйсце сама. Добра, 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 добра. Гэта будзе страннае пытанне, але ж... Чаму ты вырашыла кінуць гэты трэш у сральнік, так? Или ці... Грек, мне нават не трэбалася прайсці, праз што, окей, ну гэта рабіць. I do now, я раблю гэта зараз. У нас ёсць у гэтай столік, калі ты скончыш, так? Сыходзім. Добра. Выпусціла гэты пар, можа гэта проста звычайная котка, калі у неё гэты мут прыйшоў, і трэба гэта ўсё зрабіць, каб проста адчуваць сябе лепей. Так тут няма нікога. Як ты так доўга гэтыя столікі выбіралі мы? Так, банда сядзіць. Такім чынам, што вы
робите? Чому вони не розмовляють, так? Щось знову з'явилося. Кроме того, що ви ведаєте, що того, що вже відбулося, так, таким чином. Ну, про те, що як ми добралися, і так далі, гэтых прывідах, гэтых рэчэй, гэтага стафа. Гэта сапраўды самае новае, што адбылося пра Тінью. І Ангус, як так адбылося, што мы ўзялі машыну на сёння, так, у Беі? Яна збіралася пайсці на паці за горадам, але я думаю, што яна Шилост Хёрнёрф она вспыхнула таким чином, Шилост Хёрнёрф. І Грэгу і мне патрэбна было штосьці з гэтым рабіць. Ой, гэта штосьці. Давайте что-то поедим, так уже. Так, давайте просто поедим. Уху, давайте поедим. Что мы будем есть? Смачно есть. Итак, ох, божухна. Если Бог нават існуе, гэтыя пончики, яны рэлігіозна... Яны не рэлігіозныя, так, Ангус? Чтобы их съесть, не? Можа, гэтыя пончики прымушалі тебе падумаць дважды калісьці? Не. Так, які мы будзем? Там рэлігіозны, таму што вось гэты, які сатанісцкі, мне здаецца, гэты круг, так? Таму гэта яна так пажартавала. Так, ну, будзем тады пончики есць. How your son working out? Як твой працуе? У них ёсць уже сын. Ён жыве ў нашым living-руме. Так, sure is. Pretty great. Yep. Ці гэта таксама быў жарт. Хто возьмець гэты, хто пасярэдзіне пончик? Грэг, і ты такі маўклівы, жудасна маўклівы. Мы просто ясім. У нас ніколі не было праблемы, каб мы штосьці размаўлялі, калі мы штосьці елі, у адзін і той жа час. Размаўляць і есці, ну гэта звычайна, мы гэта ўсё робім. Гэта выглядае як якийсь там флаг прывабны, так, хто возьмець? Don't sick already, гэта што? Гэта sick, гэта больны, ну але можа смачны у даным выпадку, так, яны ўжо дайшлі да гэтага смаку. І гэта такі пах, чал. Гэта Donald Wolf, Robert Fink. Я думаў, што вам спадабаецца. Я пахну, і вы пахнеце як я. Так, да двух гэтых рэчэй. Грэг, ён патраціў шмат часу на гэтай высілкі, на гэтага робота. Таму што ён падумаў, што чтоб я полюбіла гэта. Не, ён зрабіў гэта таму, што гэта было весела, так? Но это вот could happen. Нават нема розніцы, што нават што бы з ёй здарылася, так? Што магло бы здарыцца. Грэх, ла-ла. Ты што, забраў мой... Ён забраў. Сатанісцкі мой пончик. Тады, так можна такі вось такім чынам пакласці. Ну, не ведаю, можна вось з вокам взяць.
Ом-ном-ном-ном-ном-ном. Так, філінг вузі. Вузі гэта трохі тебе пачынае штурхаць. Так, Энгус, ты быў грубы, калі я быў грубы. Я спрабаваў сысці адсюль. Мы обоих працавалі над нашымі Asses of. Я не ведаю, што такое Asses. І ты зноў прыйшла да гэтага гораду. І нарэшце грэх ён зламаў штосьці is breaking into grocery stores у краме grocery. Grocery гэта прадуктовы, так? Abandoned ones, які быў пакінуты. Як выкрасці батарею з машыны, які быў і там бадзяліся па гэтым крапе апартментам. Камон. Ён злуецца таму, што мы з Грэгам схадзілі у той закрытую краму, набылі гэтую куклу, якую мы бачылі. Вось з гэтага ён зараз толькі я разумею, што ён злуецца. І што гэта была моя гэтая віна? Ой, я буду зараз есці зноў. Ой, яны такі прывабны момант быў, што яны быў момант, што яны ўзялі за адзін гэты донат. Ну, змеюку мы падкалодную возьмем. Да, давайте мы возьмем под змеюку. Ой, крэпс. Это у него уже у животе гэта бурчыць. Ой, крипис, я не вижу. Так, я падаю у гэты у неба, скай. А якісь там што, там донас можа гэта яны з гэтым, можа з травой завіць Дональд Вульф. It was all weird colored. Гэта быў якісьці незвычайны гэты цвет. Нават калі ты блюеш, нават гэта не той колер, які быў, так? Это было падобна на multiple colors. Было шмат всякіх гэтых колераў. Ну, у меня I have a really weak stomach. У меня гэты желудок не вельмі добры, так? Так, ты выблівалася вельмі шмат. Такім чынам, кабусьці я з'ела дзіцячую еду, якая ўнутры тыкаўкі, імбір, вельмі шмат гэтых донатсаў. Я ніколі не бляваў. Во рту у меня гэты густ смак як Broken Dreams, сламаныя гэтыя сламаныя сны, сламаныя мары. Я вельмі злуюся на вас дваіх. Чаму? Я ненавіджу, калі так ціха, так? Ці нравится мне, каб вашу жизнь руінены, гэта што, зламаць? Ці яна як кажа, што трэцяе лішняе, так, у іх стасунках, ці whatever this is. Ці вам больше не ці я больше не падабаю себе, Ангус? Ці падабаецца мне рабіць якісь странныя рэчы Грэг? Давайте у Ангуса спытаемся, бо ён тут. Што? Не, Майя, ты мне вельмі падабаешся. Так чаму ты такі странны тады? Таму што... Ангус, я зараз распавяду гэта. Дзякуй, даражэнькая. Майя, ты памятаеш дзядзю
у якога ёсць гэты авечая ферма Path of the Bridle. Bridle гэта, мне здаецца, мост ці што гэты. Out by the Interstate. Так, я так трохі памятаю. Калі мне было 8, мои продкі заболели от мяне, ці больше не падабалася я, і заставлялі, прымушалі мяне прайсці гэты месяц вось там, дзе у дядзі, так і я бадзялася з ним всё гэты час і following him around, так. Sheep are cool, sheep are nice, гэта мы кажам, што авечкі, яны клёвыя, яны добрыя. Калісьці я нават пэціла іх, гладзіла, да, калісьці аднойчы. А авечкі, яны вельмі тупыя, наколь яны і з'яўляюцца. Калісьці меня пасля обеду мой дядя оставил мяне by the pen под, мне здаецца, pen гэта што, гэта калі под ручкой. І па-за якімсь чынам я адчыніла гэтыя гейты, брамы, так. Чаму ты гэта зрабіла і што ты зрабіла? Ну, bunch of the sheep, яны immediately bolted, яны вырваліся, так? І я за імі пагналася, пасля гэтага all you dumb bass sheep. Так, you tried bug, может, buddy. І яны пабеглі далёка праз поле, у лес. Steep Hill. Был якийсь круты, наверное, хіл, які вёў у Interstate. Мне здаецца, Interstate, што гэта? Не ведаю. Interstate, можа, участку якого ж гэтага фармы. О, не. Што здарылася? Interstate можа быць месца там, дзе вось машыны гэтыя бадзяюцца. Four got splattered by a semi-truck. Какие-то были забиты, сплаттеры размазаны. А хтосьці збег, вярнуўся да гэтага, да хіла, да пагорка. Але 3 зрабілі штосьці медзіан і перацягнуліся на другой бок. І яны просто супыніліся. Я прыйшла ўніз да гэтага пагорка па дарозе, which was like covered in the sheep guts. Гэта дарога, дзе развіўшылі 4 авечкі, яна была напоўнена гэтымі всеми кішкамі і часткамі тых авечак, урб. Так, Ouch Potato пришел дапамагаць. Шаша і Interstate, Шаша. Шаша гэта шоссе, так, Шаша. Шла Шаша па шоссе. Вітусі, пан, Вітусі, Ouch Potato, вельмі рада, што ты завітаў. Як май сябро. І мы просто паглядзелі друг на друга cross the Interstate, гэтага шоссе, Шаша. І мы me waving my hands. Waving это махать, так? Машу. 2 вярнуліся назад і былі таксама забіты другім тракам. О, мой бог. Апошняя, другая, яна пабегла на хіл, на другой бок, у лес. Ніхто не побачыў яго зноў. Што здарылася пасля гэтага? Эй, тваё тату.
Что про тату? Так, это мой тату, ха-ха. Стоит за мининг. Я разумел его, это, який у яго сэнс. Гэта дрэнна для цябе, бедная, гэта авечка. А калі была б я на яго пазіцыі, я б таксама збегла бы. І я бы хотела быць вот з той, якой якая сышла, так, можа быць. І я жадаю, каб Ангус таксама пайшоў са мной, так. Мне падабаюцца гэтыя вось авечкі, якія былі зафейлены трагічна, так, трагічна іх лёс адбыўся. Ну, як ты ведаеш, гэта ўсё было зроблена дрэнна для нас. Ніхто нават не адмаўляе гэтага. Ніхто нават не пытаецца пагутарыць з табой, каб ты you out of living сышоў адсюль ці такім чынам, каб застаўся, можа быць, у гэтым горадзе. Калі быць наўпрост queer people in the town, гэта сасе, гэта непрыемна, гэта непрышпільна. Ну, наўпрост быць такім чудаком. Але я тут. А ты ўжо нас аднойчы пакінула, аднойчы сышла з горада, але ж я павярнулася. Я не магу заставацца, мы не можам заставацца вось у горадзе, так, заўсёды. Я разумею. І я люблю Ангуса, а я люблю вас абоіх. Ну, у розных баках, што гэта моя дзяўчына, гэта грэк, такім чынам. Я не ведаю, тут па стасункам, мне здаецца, не кажуць, ці грэх увогуле, ці гэта гомафобныя стасункі тут у гэтай гульні, ці як. Дзякуй, што гэта распавёў. У нас ёсць план, каб ўсё ж такі мы маглі сысці, то есть working our asses, каб мы нашай жопы адсюль навастрылі. 2 чэлы поўныя гэты часе, мінімум ваге. Мне патрэбна трохі падрасці, так? І нават, што я падрасла ўжо трохі. Ці ты можаш мне дадаць гэты let me change. Ты павінна мне дазволіць змяніцца. Гэта, наверное, про тое, што вось мы павярнуліся, і мы ўсё ж такі рабілі ўсе тыя рэчы, якія рабілі ў дзяцінстве. І гэта такім чынам, калі Майя вярнулася, яна хоча гэты экспірыенс падлеткасці, гэта безадказнасці, але ж вось яны кажуць пра тое, што ім трэба рухацца далей, так? Ужо быць дарослымі і, можа быць, сысці з гэтага месца. Прабачце, я быў грубы раней, калі яны тут вось бадзяліся, я гэта зразумела. Ці памятаеце вы час, калі мы burn down the school, падажглі і палілі школу? Да. Фейерверки, постеры, вот эти вот студенческие. Так, это была вельмі клёвая гэтая ноч. Soaked from the sprinklers. Мы бегали праз парковачныя месцы, смяяліся, наши дупы гарэлі, так. Ха-ха-ха, ой, божухна. Ці вярнёмся мы до сур'ёзнай гэтай тэмы? Гэта, можа быць, была моя самая лепшая ноч у гэтым жыцці. Так, ну гэта было за ўсё гэта kind still, што нават дзеці могуць пра гэта казаць. Гэта ноч жыве яшчэ чэл.
Мы нават былі легендамі, так? Заўсёды. Так, а сённяшняя ноч была completely bust. Мне здаецца, раз'юшчана. Не прабачце. Давайте не будем больш гэтыя прабачэнні казаць друг другу, Ангус. Мне таксама хочу прабачыцца, і гэта клёва. У меня есть ідэя, якая. Ці гатовы вы да яшчэ і аднаго злачынства, каб зрабіць? Вы нават можете падысці зараз з намі, Ангус, каб зрабіць гэта з намі разам. Я? Ой, добра. Капон. Крымінал. Let's go. Шэрінг крымінал якісь там будзем рабіць. Які? Уф. Гэта павінна напалохаць якіх-то дзяцей да ўсрачкі, так? Так, чал. Яны будуць казаць аб гісторыі пра вось гэтую вось рэч. І мы ніколі не пазнаемся, як гэта прайшло і як гэта, тут адбылася, так? Вы ўпэўнены наконт гэтага? Так, гэта вельмі добрае месца для гэтага дом, для гэтай, мне здаецца, пачвары, якую яны зрабілі. Давайте пакінем гэта падлеткам, дзецям, хай яны будуць легендамі, так? Гэта будзе легендарны, let be in the legend. Гэта вельмі дрэнна, што гэта нават не, тебе не даспадобы, так? Didn't fall of you. Так, твоя чамусьці рука не попала у шестерні, мне здаецца. Гэта вельмі дрэнна, што вы нават не забылі закрыты у машыне. Но гэта штука, якую не кажуць, гэта падколкі іх звычайныя Грэга і мае. After the wreck і explode all over the road. І там не выбухнули на дарозе. І have to be scrapped up, і не былі зноў собраны with snow shovel з лапатай снегавой. Так, гэта было вельмі добра. Лісен капітан, хе-хе-хе, яму спадабалася, Ангусу таксама гэта ён гэту хвалю увайшоў. Right well. Рухаемся. Адкуль не конечно дадому крочылі, каб гэтую всю рэч прывесці сюды. Goodbye, добраніч. Ці будзе гэта палохаць дзяцей уначы, не ведаю. Але яны гэта зрабілі. Всё, гэта жахліва рухаецца. Let's be legend. Long after we're gone, the kids will still talk about. І вони будуть розповідати про гэту рэч. Яку ми зробили. Так, тата вернуўся з працы. Вітанкі, hello. Сёлі з тобой добра? Не. Мы нават прыселіся самі. Ой, добра, што здарылася. Мы не будем говорить об этом. Але тебе патрэбна штосьці казаць, Кітін. Я бы хотела гэта распавесці. Так чаму ты гэта не можаш разрабіць? А я не ведаю, чаму. А дзе я павінна нават пачаць? Я не ведаю, чаму. Гэта як звычайна адбываецца. Але гэта не самая добрая, не заўсёды добрая прычына, каб пачаць, я ведаю. Гэта напрост... Я ось бачыла ўсе гэтыя сны і бачу дагэтуль. І я думаю, што я бачу прывіда.
У меня были гэтыя жахлівыя кошмары, так? Которые я адчуваю як сапраўдныя наяву. І мне здаецца, што штосьці дрэннае хутка адбыдзецца, так? І я заўсёды бегаю праз гэтыя рэчы і думаю, і раблю якісь-то тупыя гэтыя справы. І куды гэта ўсё вядзе? What even is my life right now? І што за маё жыццё зараз? Мне здаецца, I'm patched up some stuff tonight. Patched up, мне здаецца, запатчила, трохи подфіксила, мне здаецца, some stuff tonight, але ж мне... Але ён усё роўна рухаецца кудысьці яшчэ. I had that big fight with mom. І у меня был гэты файт, гэтая бойка з маёй маці. Гэта ўсё добра. І ой, помаўчы маленькая, ты напрост дыхай, возьми паветра. О, добра. Чаму б тебе трошки не паспаць? А ці магу я застацца тут яшчэ на якийсь час? Як настолькі доўга, насколькі тебе гэта патрэбна. Так, такім чынам мы зноў глядзім гэты Гарба і Малой шоу. Малой! Сябак кажа. Гарба. Когда-нибудь я думал, что у нас после життя Afterlife. Мне навіть життя-то нема. Ахахаха. Ти думаєш, що хтось за нами назирає? Я сподіваюся, що хтось навіть назирає у гэты тайм-слот за нами, так? Глядзіце нашу гэтую перадачу. Існуюць вялікія пытанні Гарбу. Нават не рабі гэта яшчэ больш, так, Малой? Church-goer. Ці ходзіш ты да царквы, Гарба, так? Апошнім часам я быў у царквы, і яны нават мяне не запрашалі religion yet. Нават не на рэлігіёзны гэты. Неяк ненатуральна ты смяешся? А як натуральна? Ха-ха-ха-ха. Не, ну я не так ненатуральна смеюся. Тяжко мне смеяться натурально. You were making it up as we went along. Так, это прошло вельмі доўга. Мы все запытываемся, где же Бог, так? Нам следует иметь подлакс, как у нас был. Я не знаю, что такое подлакс. Подлакс, ну все, треба гэта загуглить, мне дать слово. Обед, еда. Може, абяцанне? But it will be в упах. Ну все, какие-то жартики, ну, какие не разумею. Так, наступная передача будет Гарба и я будут контактировать с мертвыми. Контакт с dead или со смертью.
Все, тата, я пошла. Пошла отпочивать. Что там у нас? I'm ordering the new working clock downstairs. Так, унізе ёсць у нас гэтыя гадзіннікі, але ж вось гэтыя гадзіннікі, яны нас палохаюць, яны старыя і like you, такі вялікія, і яны жахлівыя, і робяць всякія странныя гэтыя гукі ноччу. Добра, тады мы бяжым тады адпачываць, можа нам таксама зноў будзе гэты дрым сон, мы яго пабачым зараз. Так, паведамленне у нас ад каго? Беі. Як ты, yes, мадам, як твои справы? Да нічога. Немного раз'юшана ці больна ад таго, што Данет Вульф, ну, такім чынам, што яе трохі клапоціць, што адбылося ў Данет Вульф. Так, і гэта таму, чаму я не паехала туды. Гэта вельмі добра. Як гэта можа быць такім добрым і такім значным для цябе? Гэта дзікі сусвет мае. В любым выпадку я праблявалася, і затым мы здропнуліся як роботы у лес. Я хочу спаць. Шифер Z, не магу гэта расшифраваць, так? Што ты тут мне распавядаеш? Ну тады ідзі спаць. I'm going to sleep, все. Нават гэта нашу гісторыю не пачула. Hey man, sorry about like everything, sorry about the everything. Чаму ты дасюль выбачайся над намі? Можам мы ці прапусціць гэтую частку. Не вельмі шкада. Я маю на увазе, ты ведаеш. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Найт дюдер. Яна проста не будзе з намі размаўляць, а ён дабранш. Дабраншал, дабранач. Мы ідзем адпачываць. Пагутарылі. Кладземся. Bedtime, канешне. Які будзе прывід зараз у гэтай частцы? Паглядзім. Не было ніякага сну, што гэта здарылася так? Чаму? Так, гэта першы дзень, які мы праспалі, нават не бадзяліся ў сне, гэта вельмі странна. Можа... пачакаць, трэба ж паведамленне паглядзець. Так, тут шмат. Так, не зрозуміла якась реклама. Hey Kid. Snack Falconing. Так, я знову працюю. До того моменту, пакуль я не памру. Сшоў на працу, hello, my big ex hated me. Ён меня так, ён во мне юкнул the drill. На меня сверліць. Не падабаецца працаваць, кому падабаецца працаваць, выходзіць на працу, мне здаецца, хтосьці, хто працуе, можа, на працах, дзе ёсць гэты змен абстаноўкі, ці і кожны дзень штосьці новае адбываецца, так? Што у нас з гадзіннікамі? Так, гэта частка дзеда, і нам патрэбна больш рэчаў наконт, каб гэта было ўспамінана да дзеда, так? Jesus. Так, нічога нема такого, каб было цікава. Раніца. Моя маленькая даражэнькая дачка. Ты адчуваеш сябе лепей ад таго дня, калі ў цябе не было настроя. Я спала шмат,
але ж ці было адчуванне горшае. Ой, добра, я збіраюся зрабіць тебе апойнтмент для у доктара Ханка. Ой, мама, гэта добра. Гэта зусім не добра, Хані, так? Я ўжо дарослая, я магу нават ўжо прымаць якісь рашэнні самастойна. Калі ты тут, ты заўсёды будзеш маей дзіцяці, так? Я зраблю для цябе гэты апойнтмент. Я клапочусь аб табе. Со мной все у парадку, маці. Я собираюсь сысці. А ты не жадаеш тебе застацца дома і трохі адпачыць? Не трэба якісь рэчы рабіць. А што тебе патрэбна рабіць? Я нават не ведаю сапраўды, калі шчыра тебе распавесці. Ой, маленькая моя дачка, калі ласка, не напружайся, так? Без напруги. Раби, я буду, я тебе люблю, и я тебя люблю так само. Ла-ла-ла-ла-ла. Все. Так, не ведаю, тебе потрібно місті правий бок, зараз пробіжимося до ферми, може тут знову щось з'явилося, якісь нові NPC, з якими можемо погутарити. Так, гэта наш улюбленный мост, бридж. Бридж. Freezing before road. А гэта скончваецца. Так, гэта месца. Ага. У гэтым раунде никакого нам не дали. Не дадалі на гутаркі, тады мы што можем зрабіць? Мы можем тут посядзець, пачакаць, подумаць, привесці наши все думкі у парадак, але мы пабяжым далей шукаць ты все прыгоды зараз. О, наша тётя, добрый день. What do you want, что тебе патрэбна? Вітаночки тебе так само мои. Я бы хотела тебе распавесці. Мы зрабілі тест той рукі, якую вы знайшлі некалькі дзён таму, так? І ой, really? І сапраўды. Я подумал, что тебе могло бы быть, у тебя был бы эта зацікаўленасць, так, у гэтым усім. Конечно, я зацікаўлены. Гэта рука, яна як-то належыць якому-то маладому мужчыне і medium build. Ну, не высокага, здаецца, цела, тело, так. Ён быў мёртвы, калі гэтую руку уже забрали, так пакінули. О, гэта означае нічога. Я просто хотела тебе гэта распавесці. Ты заўсёды любила гэту дэтэктыўную історыю, калі ты была маленькая. О, добра, дзякуй вялікі. Гэты прывід, ён сапраўды робіць гэты хаос. Mess it up. Гост? Это не быў гост, ён тут не прымаў гэты удзел. This whatever it was. Ніхто мне не верыць, але я гэта дакажу. Доказы прывяду, так? Be careful, мае. Якісь странныя рэчы адбываюцца. Так, ну гэта ты мне распавядаеш. Гэта было добра з тобой павітацца. Мне таксама. Дякую, што распавялі пра руку, што зноў будуць якісь паэмы сёння. Хей, Селмерс.
Ці ты дрэнна сябе адчуваеш? Не, я просто трохі стамілася. У меня ёсць галаўная гэтая моя балячка. Чаму ты ўсё гэта бегаеш тут? Will get over it. Я перазмагуся гэтую боль сваю. Не напружайся, сусед. Добра. Ці у тебя есть ожидание послухать новую поэму? Давайте послухаем. Зорочки, зорочки. Як агеньчыкі на машинах, якія перасякаюць дарогі ў цемры і ніколі не паркуюцца, не супыняюцца. Гэта добра, і яны заўсёды так робяць. У меня таксама была длинная ночка. Чаму? Долгая ночка. Ночка такая темная. І зорочки такі брайтлі, яны свецяць, так? Вельмі найс. Так, я себе чую фестив. Фестив, я не ведаю, што такое фестив. Гэта, может, прышпільна? Весело, празднично, святочно, мне здаецца, святочно, фестиваль, мне здаецца, святочно, трэба запомніць гэты, што гэта? Назоўнік, падназоўнік, што у нас там по беларускай? Adjectives. You're not anything like. Ти нічого не заўважила наш кшталт страннага апошнім часам, які конт Missing Kids, Ghostman, мне здаецца, якія дзіцяці, які знікалі. Я не думаю, а што пакуль гэта недавно нічога не адбылося. Акрамя такого Кейсі Кіт, які прошлой вясной знік. Але я ніколі ўжо не быў гэтым дзіцяцем, maybe, то есть можа хтось знік з другога горада, так? А я бы гэта успомніла. Я, может, тебя спытывал, але я не чакаў ад цябе то, што ты, можа быць, гэта знаеш. Я чытала гэта ў газеце, у часопісе. Forecast is thinking snow soon. Калі хутка ўжо будзе гэты, будзе становіцца холодно, так. Добра. Ты што мне распавядзеш? Замаразкі прыйдуць раней гэтым годам. Don't body well. Don't body well. Такой бот? Не зразумела. Так. Ці будуць у нас прыгоды яшчэ з прывідамі сёння, ці не? Мне просто цікава гэта зразумець. Опана. Так, нічога новага не было на дахах. Пабеглі тады ў андэграунд, зноў гэты фішинг-мен. Ці заўсёды быў туннельны фіш, always there, гэта туннель, дзе ёсць рыба, так? Я буду сумаваць па гэтаму туннелю фіш. Каб павярнуць іх наадварот, назад, это было бы маё жаданне. А дрейн туннель яны зачыніць і высушыць, як дрейн.
or something збіраюцца. Не, гэта просто паэзія, так? Poetry. Так, що там? Осіслав актор. Я погляджу Most Protected да обов'язково. Дякую за кліп. Ти у нас, мені здається, видатний кліпомейкер і ну просто у всіх цих гульнях робиш привабні кліпи. I'm just making stuff up, please don't listen, не підслуховуй мене. Добре. Що, буде знову ця міні-гульня? А чомусь у нас нету магчымасці згуляць і выкрасць гэты прэчылі. Так, хлопцы таксама сышлі, падлеткі, адсюль. Well, this is shipping out tomorrow. Shipping прибуде завтра, так? Это... Не могу поверить в то, что ты нарешті actually landed the new job. Landed, не знаю, приземлился на новую працу. Мы проходим праз лепшыя наши рэчы, праз якія. А дзеці яны excited, яны ім падабаецца. Ой, ім вельмі падабаецца. Можа взяць якісьці час. Well, yep. Можа быць яшчэ раз. Smelters, good smelters. Не зразумела, гэта канверсейшн, які адбыўся зараз. Сэнсу было не так шмат. Так, гэта... Каб падняцца туды, мы зараз пойдзем да нашага сябра Грэга. Але ж спачатку прабяжым у левую частку лакацыі мап, глядзім, ці штосьці там змянілася ці не. Ой, гэта сапраўды тут таксама гэты гай. Хей, Герм. Хей, мае. Як ты справы? Яны лепей, чым незвычайныя. Ты выглядаеш таксама. Ці выглядаю я як-то па-іншаму для мяне. Ой, это зараз пачулася частка из Strange Things. Ось гэта частка, ось якая гуляе па музыцы, здаецца, падобна. Для мяне ты таксама, дзякую за твою увагу, няма праблем. Я збіраюся пайсці дадому, а дзе ты жывеш. Трэба перайсці за паркінг лоудс наверху па горку і вярнуцца да леса, внутрі леса. Я ніколі там не была, а я быў. Конечно, ты быў. Побачимся. Ты якісь тупы. Ты... А, куды ты сышоў? Чаму я туды не мог прыйсці? Если я вам падказаў, як можна было прайсці вось праз гэтае месца, але мне не атрымліваецца просто. Ён просто можа праходзіць праз чорныя гэтыя ступені. Так, ну мы павінны сёння другі квест выкінуць, ці гэта ўжо быў другі квест, можа трэці квест. Па прыгодам з прывідамі, каб мы разумелі, што адбываецца. Не, на Грэга мы зараз не пойдзем, пойдзем завітаем да яго кватэры іх. Ці можам мы завітаць да іх зараз. Так, адсісці, а ліфт уже не працуе. Гэта не тая кватэра, гэта дах. На даху, я не памятаю, каб было закалочаны гэтыя вокны.
ці ёсць штосьці новае на даху. Так, якісь навіны. Птицы паляцелі ўжо на поўдзень раней у гэтым годзе. І што гэта пазначае? Яны штосьці пазначае, а мы не ведаем, што. Так. Гэта сапраўды. Як заўсёды, каб мы ведалі так, як гэта ў гэтым меме. Мы бы ведалі, што гэта такое, але мы ж не ведаем, што гэта такое. То взять тебя ў парк, што? You did, I'm so tired, я вельмі стомленая, ці ўсё будзе добра з табой, ўсё будзе файна. Ты збіраешся да паркнага гэтага трыпа, так ці не? Ну так. Я клянуся, не клянуся, I bet that you have. А тебе дазволіла трымаць машыну 2 разы запар, так? Нават калі ты гэта і калесо гэтае сваё кола спусціла. Ты ведаеш, я нават не змог нічога сапраўднага зрабіць тады. Я просто змяніў гэтую калёсе. Ой, добра. Ты думаеш, што чэл, якога ты бачыла, быў сапраўды прывідам, калі скраў так дзіця? Гэта не быў чал, гэта быў прывід. Добра. Чаму ніхто не верыць мне, што гэта быў прывід? Ну, сапраўды прывіды яны не існуюць у нашым сусвеце. А я вельмі упэўнена, што яны існуюць, але няма ніякіх доказаў. What counts? Якіх доказаў? Ну, якісь ghost walking up, якія не бадзяюцца і кажуць прывітанні і гэтак далей. І я кажу, што хей, вы былі верифікаваны, што верифіцыраваны, удакладнены, што вы былі калісьці, памёрлы персон, што ён калісьці памёр. Гэта маглі быць зомбі ці Франкенштейн, напрыклад. Ой, ну калі б, конечно, не маглі б рабіць всякія прывідныя рэчы. Прывідныя рэчы, якія ты робіш у нашым падкасце. Наконт гэтых прывідаў, аб прывідах. Эпізод, калі тебе ўзялі да Донат-Вульфу. Не, я збіраюся быць больной. Ой, прабач. Сэрдечна запрашаем да госці став. Я бачыла прывідаў, а гэта Ангус, які не верыць. Я Ангус, а гэта мае, і яна сумасшедшы, з глузду з'ехаўшая персон. The Park. Так, гэта другі, мне здаецца, The Park, наконт прыгод з прывідамі. Добрый вечар. Ой, тут такі прывабны телефон. Мне здаецца, можна было б на наступны раз гэтую прывіўху зрабіць. Прышпільна выглядае. Калісьці моя маці, яна брала нас сюды, каб мы гулялі ў фрызбі. Калісьці я атрымала па зубах фрызбі на ўсей хуткасці. Божухна. Кейсі ін Ай, гэта яе бойфренд, і яны гэта рабілі вось тут. Мы остановилися пасля фрызбі, так? Ці застановилися. Так, тут якийсь-то post-it, do not feed, or touch, the wildlife. Не чапай гэтую маці прыроду, так? Пачвар і гэтак далей. Так, экстремальна, я не ведаю.
Не патрэбна ісці ў лес, каб сацыялізавацца, так? З дрэвамі. Я разумею. Існуюць ёсць якісь-то хлапчукі, якія жывуць у кэбінах абхер. Кэбін гэта што? Гэта драўляны якісь-то хатка, ці хутар, ці у палатках, можа. Ты можаш пакарміць іх ці памацаць, калі пажадаеш. Гэта странна у гэтым старым месцы, так, гэта рабіць. Існуе шмат всякіх странных рэчаў, якія прыйшлі назад у гэты парк. Напрыклад, стары став, як бадзяцца напрост у лесе. Добра, мы зробім Hit My Old, наведаемся на старага нашага скаутнага кэмпу, калі мы там паднімемся, я думаю. Busy Woods. Трэба рухацца до таго моменту, пакуль не стане цёмна. Добра, то ёсць якісь-то кэмп. Вышэй мы не можам сысці. Анхус за нами крочыць. Он так крочыць прышпільна, што не толькі ногі крочыць, як вы можете пабачыць, а цела зусім вертыкальна застаецца. Ой, мы будем уверх падымацца. Вверх можна зайсці? О, можна. А што гэта? Якая-то печ? Пуф-пуф. З табою ўсё добра. Так, у меня просто астма и все. Прабач, что тебе патрэбна мяне пачакаць. Ці ёсць інгалятар? Давайте про інхелер спытаем. Так, далей яго захоўваю для якіх-то момантаў, калі зусім будзе дрэнна. А калі я просто рухаюся медленно, гэта не той emergency, не той момент, калі каб яго выкарыстоўваць. А што гэта за рэч? Гэта рэч нападобная як lime kiln, I think. Кол, lime, цитрусовый кол. Limes kiln. Kiln гэта кол, ці не ведаю, што ці вулкан гэта. Лаймовый вулкан, може, вулкан кільн. Limestone. Тебе трэба щось зрабіць там з гэтым, ён становіцца на другую рэч падобную. Ох. Limestone weird because потому что ён зроблены з скелетов з морских істот из миллионов лет гадоў таму. Гэта все было пад вадой или штось з гэтага на гэты конт. Не можа быць. Я маю на увазе, што камяні яны не хлусяць. Заўсёды там былі. Як старажытныя жахлівыя марскія монстры. Гэта creepy and awesome. Гэта гісторыя. І я гатовы рухацца. А гэта што ж не спавядаеш? Ці гэта што такое? Чора якаясь. Дзе зараз нават хутка пабег свае астмы. Гэта. Фью. Трэба зрабіць перапынак. Я сам усё добра, не праблема. Такім образом гэтае месца было пад вадой. А куды сышла вода? І былі якісь старажытныя акулы, вакульныя косткі дзесьці тут, так? Вакульныя косткі. Можа, пра воду спытаем, я не ведаю. Мне здаецца, акіян быў.
і заўсёды зямля яна шыфтавалася, яна рухалася ў якийсь бок, так? І горы яны наўпрост pushed up былі падтолкнуты знізу, так, выраслі. Калісьці гэта было наўпрост flat ground, просто пустая зямля. Гэта странна, але ж рэчы зараз яны такія сумотныя і нецікавыя ў нашы дні. І мне падабаюцца ўсе гэтыя странныя гэтыя рэчы, якія адбываліся ці адбываюцца зараз, так, і тады. Всегда існавалі якісь-то рэчы, якія старанныя рэчы, якія адбываліся, так, якія былі потым як-то абнаружыць, ну, якія потом, якія знайшлі, так, потым. І я готовы ісці далей. Добра, добра. Я нават хутчэй за цябе іду. Все, я бягу. Бегчы, бегчы, бегчы. Пуф-пуф-пуф, хвіз. Ты ўпэўнены, што з тобой все добра? Зараз тут памрэ, мне здаецца, на гэтым пагорку. Прабач. Мы трохі тут пачакаем, добра. Ці патрэбна мне гэта вся інфармацыя пра старажытных істот, які жывуць у ракушках ці ў рокі, я не ведаю, рокі, то што гэта? У каменьчыках или на кшталт гэтага лаймстоунах, так? І калісьці я нават прымала ўдзел у класе па дыназаўрам, калі была ў школе. І што там адбывалася? It was a full up. Ён быў полностью забіты. Ён забіваўся вельмі хутка. I bet. Я клянуся, я клянуся. I love dinosaurs. Мне падабаюцца дыназаўры. А каму не падабаецца? Гэтыя рэчы былі яны жахлівыя і кульныя тады. Мы маглі бы нават памерці like 5 minutes, так, на 5 хвілін. Так, на старажытныя істоты яны бы, конечно, нас бы з'елі без праблем. Але мы удзячны таму, што праз нас, між намі гэтыя, паміж намі мільёны гэтых лет, так? Странна. Странныя часы. Чау. Часы робяць якісь-то больш жахлівыя рэчы менее жахлівымі. Вось гэтыя рэчы, напрыклад. Ну все, ты готовы уже ісці? А мы уже амаль што на гэтай вяршыні. Топ-топ-топ. І мы прыйшлі ўжо нават ўжо цёмна. Гэта быў класны хайк. Гэта было вельмі лёгка зрабіць, калі мне было 11. Прайсці просто 3 вароты, і вось мы вось тут, так, я lost count, я згубілася з ліку. Вароты брамы там былі. Странна. Калісьці яны былі адчынены тады, так? Выбіраешся ісці. Не так далёка, толькі вось наперад. Наперад бяжым. О, тут таксама грейвс. Нічого себе. Могілкі. А, не заўсёды былі, я забыўся.
Яны былі пра вось той час, калі быў разняў апосум масакра. Ці не масакры, калі вось загінула шмат майнёраў, шахтёраў. Label Strike Things, мы чыталі пра гэта. Былі як шахтёры супраць нацыянальнай гвардыі. І адбыліся 100 гадоў таму, 100. А чаму гэта яны вось тут? Мне здаецца, яны да якіх-то дрэнных хлопцаў гэтай могілкі датычацца. І некалькіх вось шахтёраў, так? А яны ж не пажадалі, каб іх у горадзе закапалі. Добра. Colonial Times. І мне здаецца, што яшчэ ёсць дзесьці, так? Могілкі Уэлл. Гэта жахліва, проста косткі. Гэта старажытныя Shark Bones. Shark это не акула, мне здаецца, гэта вострыя косткі. Чого не засталося, што могло бы нас напужаць? Бла-бла-бла. Так, ну я уже спадзяюся, што тут не будуць шмат яшчэ дыялогаў. Але мне здаецца, яшчэ можа 10 ці 15 хвілін паперакладаем, можа скончым гэтую главу на сёння. Так, вітаю, Алсей Жбро, як маеся, як твои справы. Дзякую, што завітаў. Воу, мы вось тут высока і так далёка. Я нават не магу паглядзець, не бачу горада адсюль. Потому што ён з поўдня ад нас, ён behind. Ці павінны мы проста пачакаць вось тут і паглядзець, што здарыцца, так? Гэта ты мне распавядзі, гэта ты ж эксперт у прывідах. Ну, мне здаецца, мы проста пачакаем вось тут і паглядзім, што здарыцца, так? Нема пытання. Добрая ноч, так. Са школы я нават не бачыла столькі так шмат гэтых зорак. І гэта заўсёды мяне рабіла сумна. Ой, яны такія прыгожыя вось там наверсе. Я бы хацела ведаць, што Constellations... Ой, я забыўся пра гэтае слово Constellations. Нармальна сёння скончыў агучваць 3-й ўзровень. Гэта вельмі файная навіна. Будзем чакаць. Вот. Ты ведаеш гэтыя ўсе імена і гэтай гісторыі гэтага далей. Я бы жадаў, што я ніколі б не ўспомніў тое, што было чым. Гэта выглядае як званочак, ці штосьці з гэтага, не. Я памятаю то время, калі мы ўсе былі, калі Longest Night Bonfire, калі мы зжигалі у доўгай начы, у самай доўгай начы Bonfire, я не ведаю, што такое Bonfire. І Constellations Together, я уже забыўся. Надо вспомнить. Constellations. Ну Сузор'е, так, Сузор'е. Сузор'е. І мы збіралі Сузор'е, короче, разглядалі. Карацей. І ты казаў нам усё аб гэтым тады, about them, аб іх.
Гэта не тая рэч, якая адбылася. Можа гэта быць напрост Богу гэты сон, ці што гэта ці падобны божухна. Я трохі нават успамінаю зараз. Мне цікава, ці гэта былі фейкавыя сузор'і і ці гісторыі, якія ты памятаеш, аб якіх ты марыла тады. Ой, хумар мі. Я знайду ўсе гэтыя сузор'і і распавяду. Ты мне расказаў аб іх. Ну, добра тады. Давай зробім гэта зноў, знойдзем гэтыя сузор'і. Вот які з них рэальны, які фейк. Памятаеш? Я памятаю адзін сон, які часовы. Whichever. Памятаеш джазоўкава містера? Такого ціхага настаўніка, ён жыве в Андерхілі і у него есть телескоп на гэтым даху. Так, туся бюро, але я пойду. Так, Вітян, дзякую, пустить, що завітав. Доброго ці дзенечка. Кем ти працюєш? Тебе скину посилку свого YouTube каналу і свого ТГ-канал, гэта ім называецца Ouch Potato, так? Ну ён сышоў, можа ён гэта не пабачыў. І я пабачу гэтыя зорачкі. Так, The School Telescope Cool. Я бы хацеў, чтобы мне таксама быў тэлескоп. Ой, давай пабачым. Што мне рабіць? Вось зорачка. Будзем цягнуць лініі ці што? Вось цягнем лініі. А як зразумець? Калі яно бліжче, тады гэта сапраўды так. Сюды. Не бачу праз руку, ці... Не? А куди туди? Ось туди? Так, робимо сузор'я. Это ковш, здається, великий і маленький. Не розумію, куди тут ще, може так треба? Ось тут докладно, що сузор'ї. Нет. Так а як? О, щось атрымалася. Гэта код. І па яго ён пранізаны гэтымі стрэламі. Так, і ён... He's chasing a diamond. Ён бяжыць за алмазом, так? Так, а я памятаю гэты, я знаю гэты, але не памятаю гэта імя. Он жыве, ну я памятаеш гэтай гісторыі аб лясным гэтым богу, так? Так, я памятаю, я не памятаю, я памятаю. Мой дед калісьці казаў мне, што это один из stories. Так, гэты кот быў там в любым выпадку. І ён свяркаў, каб прайсці праз форест. І ён быў вельмі добры у тым, што скрадаў у выкраданні, так?
у сваём. А кім ты працуеш? Так, так, а я стрымлю гульню, вось 25 снежня хочу пастрыміць Black Mesa, 3 каментары з каментарамі, толькі я дрэнна размаўляю на беларускай мове. Ну, у тебя все атрымаецца, мне здаецца, трэба увогуле наўпрост рабіць гэта пакрокава, і тады все будзе паляпшацца, і не хвалюйся, все у тебя атрымаецца. Трэба толькі гэта рабіць і гэтак далей. Так, у WoW я зваў яго Аскет, калі я быў маленькі. Так, добра, тады ён скраў гэты даймонд у караля, які яго патрапіў і забіў. Так. Ну, я як-то выпрыгнуў са свайго цела, ці я не зразумеў, і стаў бессмяротным, или што гэта? Так, бессмяротным. Extreme Descent, што это слово таксама трэба. Такі стиплы, так, стиплы. Descent. Добропорядочный. Добрый парадок. Так, давайте далей. Вось ты куды? Сюды? Не. Так, сюды завантажили. О, гэта колокольчик. О, гэта колокольчик. Ці колокол. І пасярэдзіне там ёсць вока, который глядзіць на цябе. О, гэта, я ведаю, гэта маленькі like a prog rock альбом каверс, на альбоме якімсьці. Я думаю, што ты памрэш, калі ён празвяніць, калі і ён тады на цябе паглядзіць. Я думаю, што сусвет скончыцца, калі ён зазвяніць. І гэта мае месца быць, мае рацыю, калі гэта будзе вельмі гучна, так? Але няма нават гука у спейсе, у космосе, у гэтай прасторы. Я маю на ўвазе, што няма гука звычайна. А гэты гук ён палохае, так, па якойсь прычыне. Прынамсі, гэта так азначае, што мы не збіраемся пазваніць смерці ў галваножак. Добра, яшчэ адзін трохвугольнік будзе. Штосьці вялікае. О, гэта кіт. Is a whale. І на яго... Ой, дзесьці я памятаю, што было дзесьці так, што на кіце быў якісь-то горад на яго спіне. Ой, гэта сумна. Чаму? Чаму яму патрэбна клапоціцца аб гэтым усім гэтым сусвеце, так, аб гэтым горадзе. Гэта вельмі несправядліва. Гэта legitimately upsetting, так, ну гэта такім чынам робіць нас сумнымі. Нават цікава, чаму людзі зрабілі гэта, так, пабудавалі горад на спіне кіта. Чаму спецыяльна так яны гэта зрабілі?
хто паглядзеў на Кітай і сказаў: о, яму патрэбна вось трымаць якія старэчы на сваёй спіне. Ну, ты маеш на ўвазе, ну, вообще, таким, I mean, balls are pretty big, што яны вялікія, чаму не? Чаму не? Але як такім чынам ён будзе там плаваць, так, гэтым усім у космосе? Мне здаецца, гэта тупа для, каб раз'юшыць гэтых старажытных людзей, так. Добра. А з табой мы тут не разумелі, якісь тут нам трэба. Вось так, можа? Не, вось так. Тут так не. Ну тут напрост по кругу. Гэта поп. Ён можа гэтым вогнішчам дыхаць. Ой, гэта ён рэальны быў, так, рубіла, так. Такая статуя каля нашай царквы ў горадзе, мы яе ўбачылі. Я ніколі там нават не праходзіў, так. І твоя сям'я, did your family go, ходила ли твоя семья у царкву? Ну, толькі крамя жаніцьбы, пахарон і доўгіх начэй калісьці, basically. Мне здаецца, першыя два гэтых, што ж ты пералічыў, яны не залічваюцца. Моя маці зараз працуе у царкве. Я не хадзіў з таго моманту, калі мне было 14-15, сапраўды, ну, у царкву. Дашы маці, яна з цябе заставляе гэта рабіць, ну, увогуле на цябе. Яна шытчы прэтэнс на ту. Так, ну все, мы скончили тут інзы-паркі, я думаю, што так, спукі, але ж яно тут бяспечна і зорачкі яны вельмі прывабныя. Ты зусім не верыш у прывідаў. Я не веру ў прывідаў, у багоў, псіхічную моц і наш кшталт гэтага. Зусім. Я маю на ўвазе, што няма гэтых доказаў, што яны а людзі яны сапраўды намагаліся. А ты намагаўся калісьці? Калі я быў дзіцяці, распавядзі мне пра гэта. Такім чынам, я не ведаю, ці калісьці шмат я казаў тебе пра гэта, але ж, или як шмат грэк казаў тебе пра гэта. Але у меня не было не самае лепшае дзяцінства, так? Так, але я чуў праз гэта, так, штосьці пісалі яшчэ. У маім канале амаль 90 падпісчыкаў. Ну, гэта, мне здаецца, годны вынік, але ж клёва, калі падпісчыкі, яны прыходзяць таксама на стрымы, глядзяць, ставяць падабайкі, і цалкам я не зацікаўлены гэтым. Вось. Беларусаў не шмат, а яны і все творцы, а хто будзе беларусаў, творцаў глядзець. Такое меркаванне. Why was it bad? Чаму гэта было дрэнна? Гэта твой childhood. Таму што мой бацька мяне не любіў. І моя маці таксама. І... Што? Ты не патрэбна пра гэта казаць, калі тебя няма жадання, калі ты не павінен гэта казаць, калі тебя няма жадання. Ну, не, все добра. Мой бацька, ён біў мяне шмат. І моя маці была нават горшай за гэтага. Яна нават не клапацілася мне і па маім, каб я еў. Так, харчаваўся добра.
Вось чаму мне вельмі падабаецца вось гатоўка таму. Я нават на шовні, не ведаю, што за глагол шов. Зараз паглядзім. Толканне, сілы наталкаць in the pantry, pantry. Pantry гэта што? Гэта калі ты... У кладоўцу, так? Яна у кладоўцу яго толкала, піхала і гэтак далей, і slam the door really hard, і ён бацнуўся ў дзвер, і все гэтыя рэчы яны пападалі ўніз shelf on top of me, на мяне з кладоўцы. Ой, мой бог, Ангус, я нават не ведала пра гэта дрэнна, гэта ужасна, жудасна, гэта такое не павінна быць. Яна зачыніла мяне там на дзень і на якойсьці час, на ўсю ноч. Я зарабіў Psychic Powers, атрымаў псіхічную гэтую моц. Я нават мог паклікаць гэтых суседзяў, unlatch the door, якая не зработала, і ты можаш дагадацца, так? Ты каму-нибудь распавядаў пра гэта? Ніколі нікому не распавядаў. І я нават не ведаю чаму. After a while I like... Я чамусь пачуў віну за гэта, так? Як бы з тым чынам, што я зрабіў штосьці дрэннае, так? Ён запытваецца. Как будто тебя аб'юзілі, так? Ангус, это не твоя вина зусім. Ты просто быў дзіцяці. Так, я ўжо не клапачусь. Я знаю гэта зараз. Boy, do you ever... Ці магу я пайсці і надраць ім усім зад, які за табой не назіралі тваім бацькам? Ой, ну, моя маці ўжо давольна стара зараз, і мне патрэбна ўсё роўна ёй вітацца з ёй. У мяне таксама ёсць брат, ён overseas in the army, ён у арміі такім чынам. А мой бацька, ён сышоў з жыцця ўжо 10 лет таму. Или з жыцця ён сышоў. Ніхто не ведае, ці жывы ён, так? Калі ён жывы, я нават не хачу яго ведаць. Ой, Ангус, я толькі хачу тебе даць гэтыя свае... А як это будзе? Притуліць себе до сябе, так, ну, абдымацца, так. Так, ну, ён такім чынам тэсціраваў свае свае пауэрс, сваю моц, і такім чынам ён цікавіўся і паранармальнымі рэчамі, і навукай. І ён далучыўся да скептычнай сасайці, да якогось кам'юніці ці абшчэственнасці ў інтэрнэце, да групы, якая яго разбіла праз тое, што праз супернатуральны якісь-то булшыт,
хлушню якусь, так? І гэта дало мне штосьці, каб я вырашыў, штосьці, щоб я мог дебанк, зразумець, можа, так. Гэта мяне захавала мяне трохі, я спадзяюся. Таму што калі гэтыя ўсе рэчы адбываюцца з кімсьці, ну, з табой, ты можаш рабіць якісь странныя рэчы, ну, жахлівыя рэчы з сабой, але ж не, прывідайце Бог, ты гэта зрабіў, не прывідайце Бог, так? Такім чынам я б паверыў у Бога, да, але ўсё іншае. Ты не верыш ні во што. Я як сузор'і, так, я не веру, што кіт існуе там, але я веру, што зоркі існуюць, то есть тое, што ён бачыць, тое, што надае сэнс, што людзі, яны там дзесьці на гэтым кіце. І like I don't know, такім чынам, как будто я не ведаю, ці мы добрыя у намаляванні ліній паміж прасторай між зорак. Ці добрыя мы ў знаходжанні гэтых паттернаў. І, ну, сэнс, ён кажа, што сэнс, калі на гэтай зоркі, на сузор'і выкладаюць гэтыя людзі. Гэта мы зразумелі, ты можаш ужо не распавядаць. Нават калі мы не маем на ўвазе, што мы верым в сусвет, который не клапоціцца не о людзях, people who do, людзі, которые гэта робяць такім чынам, што яны дадалі сэнс сузор'ям, так? Pattern finders. Гэта людзям не цікава, што яны знайшлі Бога, гэта такім чынам Бог знайшоў іх. Бог ніколі не быў там, я быў абсалютна адзіны ў гэтай кладоўцы, але ж некалькі гадоў таму Грег Дід. Такім чынам кажа, што людзі клапоціліся аб ім, вось Грег, напрыклад, што яны знайшлі друг друга і адзін аднаго, а кіт гэта, ну, прывабны проста як сузор'е. Ты extremely good and smart person, ты умны. Я пытаюсь, але я не такой, ну, ёсць такі існуюць і другія людзі. Ну, тут якісь паразважалі наконт таго, чаму Бог не дапамог вось такім чынам, калі адбываюцца жахлівыя рэчы, і кожны, мне здаецца, задае гэтае пытанне, чаму, калі Бог існуе, чаму жахлівыя рэчы адбываюцца на зямлі. І гэта ўсё, мне здаецца, не занадта там такая глыбокая думка, але ж трэба прыходзіць сюды з шасцей, ха-ха-ха, таксама не глядзі на яго, на каго, хтосьці стаіць behind us. Ну вось, ну гэты чэл у дрэвах. Holy shit. Святое дерьмецо. Матка Боска. What do you look like? Як ён выглядае? Ён высокі. Штосьці у него якаясь кашуля. Ці пальто, гэта пальто не кашуля. Ой, божухна. Это той прывід.
Я зараз вельмі спалоханы, нават калі быць жывым гэтым чалавекам, які стаіць у лесе і глядзіць на нас. Ой, божухна. Добра, без паніцы, за мной ідзі. Эй, ты, козлина. Out for a hike, позаблытаўся, згубіўся сцежцы, так, nice night. Так, ён не адказвае нам. Гэта трохі hostile, я не памятаю, hostile, враждебна, hostile, варожа. Ну ён трохі варожы, так, гэта варожна, хей. Я ведаю, што ты зрабіў. Майя, не трэба, я бачыла цябе. Ой, нам трэба бегчы зараз. We need to get to the car. Але у тебя астма. У меня есть ингалятор. Гэта добрая рэч. Таксама не рай. Ніхто не ў раю, ніхто не на земле не можа спыніць мяне. Ой, добра, бежим. Глыбокі гэты ўздых і вдох і выдох. Добра. Рау! Побегли. Это привіт, можно было поближе подойти. Ну так мы сбегли, так? А потом... Он за нами побег. Уиз. Ой, за все в порядку, Big Guy. Ой, все в порядку некілька хвилин тому, але ж I'm very silent. Я silent, это тихо. Не ведаю. Так, это был ён, это был гэты прывід. Это так, типа, кажа, это было вельмі странно, или кто живе там, вось там, пробовали хтось покинул свои пати, свои группы, где-то там побыло. Это не было так далеко от Тули, там, где вот пати, ну, мне здаецца, он пытается логичную цепочку выстроить, что там были люди, где они робили кемп, и мне здаецца, там это просто был чел, який був з кемпу. Чому да знов, что відбувається? Это у нее боль головная такая, черт, это что, сумно, где мои? Ее болит голова, так что здарилось, do you need me to pull over? Моя голова мне болить. Я везу тебя додому, не треба, нам треба со всеми погутарить, кожним сьогодні, что all of us, все мы, не потрібно все мы. Не, ну, это будет вельми, это... Сумна, калі маеш яна як-то больна і ўсё з ёй. Дзякую, што прыйшлі. Хе, ты ў маёй там living room. Я прымаю усе гэтыя падзякі. Мне што тут адбываецца. Ёсць прывід, які ў маёй галаве. Ёсць прывід, які мяне за мной крочыць. Ён заўсёды з'яўляецца, но яго ж таксама ангел бачыў. Ну. Калі мы пашлі па гэта разумець,
Гэта можа быць просто рандомны якийсь чалавек. Не, я магу гэта пачуць, ён у маёй галаве. Почему я не з'явіўся раней? Я ведаю, что вы не верите мне, не поверите мне, хлопцы, девчонки. Это не то, что я тебе не веру с этим. Я просто не ведаю, что это именно гость, именно что это привид. Так, чал. Есть 50 гэтых лепшых тлумачэнняў, што гэта было. На кшталт. Может, у тебя мигрень вот эта вот, якая у тебя адбываецца, і ты бачыш штосьці, што тебе палохае такім чынам, чаго няма. І гэта тебе бянтэжыць. У меня была мигрень, у меня есть get migraines. І у тебя шмат life change, що збылося твоё жыццё, шмат чаго адбылося. І я не ведаю, ці стрэс ён робіць странныя рэчы з людзьмі. Ой, добра, вы так всякае гэта навалілі на мяне. І я збіраюся пайсці ў лес. Я ведаю, што гэта пачвара яна там. Я ведаю, што я бачыла. И нават калі, если вы не верите мне, тады пошли нахер. Я пойду одна. Як ты збіраешься пройсці праз баскетбольны корт, і калі ён зачынены, это ўсё позна, чау. What do you all care? Чаму вы все клапоцецеся? Вы ўсё роўна мне не верыце. Я пойду. Что? Чакай, я не веру ў прывіды, але ж я веру у тебе. Ой, так гэта так мило. Давай зробім, да і знайдзем гэтага ось прывіда. Я збіралася штосьці так выправіць гэта такім чынам, што я бы не сказала, может, лепей, я бы сказала бы, это лепей. Ой, вы, чуваки, нам зараз не ghost hunting season, так? Может, не ghost hunting, может, случайный hunting season. Так, это баг. It's баг, это duck, типа season охоты на уток. И мы поза законами. Ой, добро. За то, что верите у меня. Я бы не хотела, каб ты там бадзялася одна, так, і нам кажуць у цемры. Гэта справядліва, так? Добра. Давайте будем паляваць на гэтага перывіда, на самых прывідаў. Haven't been on the night Nike in a long time. Давно не был ночью. Давайте пачуем гэтых совушек. Чаму? А совушки яны сапраўды прышпільныя. Але мне патрэбна будзе так пайсці на морнінг на працу. Давайте поймаем гэтага госта. Госты. What Angus is psychic, not кресло, but his head blocks it. So Angus is psychic, but his head blocks it. Пришпильный такой стих. Ну что, идем мы. Идем, у нас бригада. Мы ніколі не была тут. Fancy's Works. Людзі заўсёды бляюцца заўсёды тут. Я прыхадзіў сюды, калі мне было 12. І што там? Просто стары джанк і дрэвы і жывёлы. Так, джанк это, здаецца, мусор ці што? Смецце. Ці
такі рэчы якісь-то. От CSB, што здалася, чаму ты супынілася, нічога. Павярнулася. Яна просто памалілася. О, сапраўды? Так, let's go. Коротше. Investigation, Detective зараз працують. Джанкс, это вось гэты Geolox. Ой, какие-то Mining Sphinx шахтеровские. Так, воу. Яны перецягнули все гэтыя рэчы кудысьці, мне здаецца. Ты памятаеш это, што калі нам было 12 грэк, так? Так, гэта мяне вельмі напужала тады. І як яны змаглі нават павярнуць гэтыя рэчы ўсе? Так, заткніцеся, нічога. Просто старыя рэчы тут валяюцца паўсюль. І кожнай ноччу, калі я іду, калі ты ідзеш спаць, так, і гэта вось там, у цемры. Такое старое. Мотаю своей головой. Чал, эй, Майя. Ой, со мной все добре. Нам потрібно вернуться, гэта як-то тупо. Не, это все добре. Мы все-таки шпалюем на Госта, на Привида. И гэта весело. Так, короче, як настоящие сапраўдныя хлопчуки, дзяўчынкі, мужики у складе робяць. Ой, тут занадто що уже. Вот за... Чому тут святло ёсць? Ой, мой бог. Гэта культ якийсь там. Не-не-не. Якога чорта ён уже прачнуўся? О, ёсць у кагосьці any juice, сочок? Не-не-не, guys. О, hell. Ой, пачакайце, гэта не ты нават хлопцы, якія кажуць адзін за адным. Лурф. Мы ведалі, што гэта павінна старыцца. Ты ведаў, што ў якісь-то момент і ты screwed this whole things up. Ты сапсуеш гэта ўсё, так, гэты рэчы. То бок, каб ты мне падабаўся з гэтага другого боку дагэтуль, гэта была памылка. Я гэтым усім I'm old up, гэта уладзел гэтым. Гэта тым, чым ты уладзел. Ці не магу я зрабіць памылку аднойчы, так? Одну памылку ты пакінуў goddamn гэтую руку у фронта за клік-клак. Ну, гэта клік-клак, там, дзе мы знайшлі, гэта пар клік-клака. Та ён згубіў руку. І ты ведаў, што Бог ведае, што ты збіраўся зрабіць у гэтым горадзе, так? Што я павінен быў рабіць? І гэта ўсё твоя віна, screw up, надеецца. Лекстак. Так, яго вось гэтая нага Лекстак, яна захрасла. І гэта не быў ты, калі мог бы называць кагосьці з нас. Я занепакаваў добра, я просто
Embarrass, это стеснение, ну, вы зрозумели. I sure wish you would call me Glurn. Ты думаешь, хтось із нас може зрабіць гэта? Мы можем гэта прайсці, мы можем з гэтым справіцца. Так, нічого, мы не зможам з гэтым все гэта справіцца. Але у меня есть сям'я. Лурф, не инсультас, не як-то insult. Я не ведаю, давайте може так само, каб было дакладней, паглядзім праз перакладнік insult. Крыўда. Ты крыўдуеш, не крыўдуй нас, ты ведаеш. Got to worry about Jenny and the girls. Не ведаю, что bound, это что связать. You will be, you never want to for nothing. Ён нікуды не сыдзе, калі яго ось эта нага яна захрасла. Ой, ад, які старик, Бенни. Guys, вы же ведаеце мяне. Тут якийсь-то культ, так? Культ звычайний. Не звычайний, але культ. All right, Dave, you hold him. Мне пробач, Ларі. У нас не було вибору. Що, заб'ють його зараз? Так, він кричить. Так, яны його забили, ні? Добре, ён звольны, Лурф. Лурф. Никто тебя не почует, так? Так далеко. Ты просто себе, ну, робишь горш, он тут каже. Что они зробили? Ногу ему зломали, чи що? Давайте с этим покончим. Так, his bones, he's sticking out. То есть я поперхнулся. Что за хрень? Черт. Мои Боровски? Куль ты ведаешь? Бежим. Ой, что за... Ой, куль за нами бежит. Ой, гэта прышпільны геймплей, як у Google Chrome, калі нема інтэрнету. Это динозавр Ран. Нам нават патрэбна бы прыгаць ці не? Нічого, бяжым, за нами два хлопцы якісь там у балахонах. А гэта, здаецца, будзе... Хто там казаў, Мая Боровскі, так до нас звяртаўся, я не памятаю. Все? Part for the end of everything. The end. Oh, no, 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 no. О, уже что, как бы будем скончивать? Цікаво. Nice. Nice и ну, кажа, бо калі не гуляць у гульню, што яны лепшыя за яго гуляюць, чым ён. Так, я шмат гуляю, гуляю старыя гульні дома, я іх калекцыянірую, іх збіраю. Ніколі не был у твоем месте, где ты живешь, а я никого не беру с собой. Это что-то таємничая тайна. Я живу на древе, I live in the tree, или у древе. Я бы поверил в это.
Ой, добра. Мы гуляем за Грега, нічого собі. О, все, год брауніс, год содас. Зробив брауні, а брауні звичайний, ці гэтым секретам, з таємнічним інгредыентам. Добра, давайте, можа, на гэтым скончым, раз гэта парт 4, можа, тут уже будзе уже гэта фіналачка, раскажуць нам пра гэту гісторыю, хто там бегаў, чаму гэты культ, што з Майбарозкі, адкуль там была гэтая рука і гэтак далей. He was outside my building last night. Гэта пра той late... Так, зараз conversation поглядим. Any ideas who these people are? Хто глядели, так. Ти визвала ти поліцію. Так. Яны кагосьці до нас даслалі. І ён сышоў. Хтосьці глядзеў, так, яго акенце. І гэта не, ну, нічога нелегальнага няма, калі хтосьці стаіць на вуліцы і глядзіць у твоё акно. Добра, вось. Добра пагуляліся, шмат тут паглядзелі, зрабілі ўсе гэтыя рэчы, паганяліся за прывідамі. Зараз паглядзім, хто ў нас ёсць, ці ёсць хтосьці на Твічэ, каб мы маглі зрабіць рэйд. А вам вялікі дзякуй, што былі, што глядзелі, што пакутавалі са мной на перакладзе. Дзякую шпатыць за кліпчанскія, што у нас по твічам. А нікога нема. Все адпачываюць, можа хтосьці падцягнецца трохі пасля ўжо 6 гадзіны па РБ. А вам тады я жадаю добрага дзянёчка, і тады з вами побачымся. Завітвайце на стрым, гуляйце ў добрыя гульні. Потому што мы будзем зарабіць далей. Заўтра, мне здаецца, будзе таксама, будзем бадзяцца. Можа, нарэшце скончым гэтыя нашы прыгоды у Night in the Woods і паглядзім што-небудзь іншае. А ўвечары, я не ведаю, можа быць штосьці таксама прыдумаем, пагуляемся, можа быць, у Counter-Strike 1.6, успомнім гэту маладосць. Всё, всім тады да пабачэння і всім па-па.